Што тычыць споведзі, хто заўтра можа прыйсці да споведзі ці паслязаўтра, ці ў нядзелю, то зараз давайце так, я паспавядаю тых, хто адпаведна не можа прыйсці заўтра, паслязаўтра да споведзі, бо сёння часу малавата, я быў у снежні і зараз заўтра будзе ксёндз-спаведнік і будуць рэкалекцыяністы, рэкалекцыі, можна будзе паспавядацца. Хто можа, хто не можа, паспавядае.
Святого маранить, лю свой от лихого страху той, хай не поддается Бог святый, Юзеф застоится с ним завжди. Причхайте світу марной слая, что мяни загубить жадає мирного. Юзефа я маю, юн мяни лаской я тачає завсягди. Отступи, темный дух шатана, не тоби, я служу отдана на мир. Пекла так охвоча не бытем, загубить нас хоча навеки. Опекун Юзеф, что хвилины стережи от лихой провины, не покинь ми свою опеки и не дай схинуть мне навеки, мой святый. Ответи ганьбу, гвалт и стеки, стержите, пыл на себя спеку, о святый, ласи дай скананье и грехов, Богом дарованье сослушить. Як на суд стану пред судьёю, потримай моцаю своёю. Ты мне, Юзеф, оборонцам копья мох, вечности без конца и с Богом жить. Кто обрал Юзефа святого баранить, лё свой от лихого страху той, ай не поддается Бог святый, Юзеф застоится с ним завжди.
Складається за померлого Юзефа Бурдукевич, усіх померлих сім'ї Бурдукевич, Казімір Дубіцький, за померлого Яна Булай, померлих сім'ї Булай, Вишневських, Софію Плевака. Помолимся за померлих Бурдукевич Станислава, Бронислава, Станиславу, Антона, Зою, Юзефа, Івана, Юзефа, Адольфа, Юзефу, Филиппович, Антонину. У наших молитвах так само вспомним нашего митрополита. Попросим для его потреб Юзефа Станівського, попросим для его потребных ласк и благословления з нагоди его именинов. Перепросим Бога за наши грехи, каб мы с чистым сердцем могли зложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом. Моя вина, моя вельми великая вина. Найсвятейшую заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пані, смилуйся над нами. Пані, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пані, смилуйся над нами. Пані, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, ціля великой хвали Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, вичел всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який святий Богородиця, змилуйся бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі, молодиця. Аминь. Молимся, всемогутный Боже, Ты отдал своего Сына, Его наисвятейшую Мать, подверную опеку святого Юзефа. Раз Его заступництво учини, каб Твой костел нестомно клопотился про збавление свету, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и владарицу едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Аминь.
Читання першого послання святого апостола Яна. Уміловане. Кожний, хто вірить, що Єсус єсть Месія, від Бога народжений, і кожний, хто любить того, хто народив, любить і народженого від Його. По тим познаем, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога і заховуємо заповіді Його. Бо любов до Бога єсть у тим, каб ми заховували Його заповіді, а заповіді Його не з'являються тяжкими, бо ўсё, што народжана ад Бога, перамагае свет. І гэтай перамогай, якая перамагла свет, ёсць наша вера. Хто ж перамагае свет, калі не той, хто верыць, што Езус ёсць Сынам Божым. Гэта Слова Божае. Его потомство будет рывать вечно. Его потомство будет рывать вечно. Милосердность Пана буду схвалять вечно, с поколения в поколение буду обвящать верность Твою устнами моими. Бо сказал, навеки заснована буде милосердность, на небесах умацуешь верность свою. Яго потомство Будет рывать вечно. Я заключил заповедь с выбранным моим, присягну Давиду, слузе моему, навеки умацую Твое потомство, и трон Твой установлю с поколения в поколение. Яго потомство будет рывать вечно, и он будет кликать меня, Ты мой Отец, мой Бог, и скала збавления моего. Навеки заховаю для Его мою милосердность, и буде непохисным заповедь мой зим. Яго потомство будет рывать вечно. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, абяцанне Абрагаму і патомству ягонаму, што ён будзе спадкаемцам свету, было дадзена не законам, але праз справядлівасць веры. А праз веру, каб яно было дарам ласкі, каб яно было пэўным для ўсяго патомства. Не толькі для тых, хто абапіраецца на закон, але і для тых, хто трымаецца веры Абрагама, які ёсць айцом усіх нас. Як напісана: «Я паставіў цябе айцом многіх народаў перад абліччам Бога, якому ён паверыў як таму, хто ажыўляе мёртвых і кліча да існавання тое, чаго не існуе». Абрагам, насуперад надзеі, паверыў з надзеяй, што стане айцом многіх народаў, паводле сказанага: «Такое будзе патомства тваё». Таму гэта і залічана яму як справядлівасць. Гэта Слова Божае. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Счастливые, хто живе в доме Твоим, Пане, яны будуть прославлять Тебе вечно. хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. Бацькі ягоныя хадзілі штогод у Іерусалім на свята Пасхі.
І калі яму было 12 гадоў, яны прыйшлі паводле звычаю ў Іерусалім на свята. Калі пасля заканчэння дзён свята яны вярталіся, засталося дзіця Езус у Іерусаліме, і не заўважылі гэтага ягоныя бацькі. Думаючы, што ён ідзе з падарожнымі, прайшлі дзень дарогі і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Іерусалім, шукаючы яго. І сталася, што пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Усе ж, хто слухаў яго, дзівіліся розуму і адказам ягоным. І, убачыўшы гэта, здзівіліся, і сказала яму маці ягоная: «Сыне, чаму ты зрабіў нам гэтак? Вось айцец твой і я ў вялікім смутку шукалі цябе». І сказаў ім: «Чаго ж вы мяне шукалі? Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» А яны не зразумелі таго, што ён сказаў ім. І, пайшоўшы з імі, прыйшоў у Назарэт і быў ім паслухмяны. Гэта слова Пана. Сядайце. Паважаныя, сёння ёсць у нас пастырскае слово арцыбіскупа Юзафа Станеўскага, нашага мітрапаліта, на ўрачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Умілаваныя браты і сёстры ў Хрысце, сёння, 19 сакавіка, ў каталіцкім касцёле адзначаецца ўрачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Для нас, хрысціянаў, першаю і найважнейшаю асобаю, якую мы ушаноўваем і праслаўляем, безумоўна, з'яўляецца Езус Хрыстус. Ён аб'яўляе нам святую Тройцу, Бога, які нас стварыў, які нас збавіў і які нас асвяціў. Праз таямніцу ўцелаўлення Бог падараваў нам сябе. З гэтай таямніцай непарыўна звязаная Найсвяцейшая Панна Марыя і святы Юзаф, які прысвяціў сябе выхаванню Пана Езуса і апецы святой сям'і. Марыя Юзаф з'яўляецца для нас прыкладам глыбокага даверу і яго провіду. Імя Юзаф азначае «Бог памнажае, дадае». Святога Юзафа усе лічылі праведнікам. Ён годны гаспадар у доме свайго пана. Яму даручана заданне даць немаўляці Езусу боскае імя, абвешчанае анёлам. Юзаф – гэта той, у кім злучаны дзве рэальнасці, зямная і нябесная. Яму выпаў гонар трымаць на руках Божае дзіця, абараняць Езуса і яго маці, клапаціцца пра іх. Ён вучыў Езуса малітве і сваёй прафесіі. Хоць у яго былі сумненні, але ён цалкам даверыўся Богу і яго словам. Ён святы, які застаецца як бы нябачным у цені Езуса і Марыі. Здавалася б, паколькі ён нябачны, то і ад яго нічога не залежыць, але гэта зусім не так. Бог з самага пачатку ведаў, што Юзаф чалавек справядлівы і верны, выконвае даручаную яму вельмі важную ролю ахоўніка адкупіцеля, слугі збаўлення, галавы Найсвяцейшай сям'і. Умілаваныя, святы Юзаф быў адзіным у святой сям'і, хто зведаў наступствы першароднага граху і каму давялося весці асабістую барацьбу са спакусамі. Мы можам уявіць, наколькі вялікімі былі яго заслугі. Перамогі святога Юзафа над спакусамі асабліва раздражнялі сатану. Найсвяцейшая Дзева Марыя была беззаганнай, а Збавіцель ніколі не меў граху, аднак святы Юзаф з'яўляецца доказам таго, што наша вольная воля з дапамогай Божай ласкі здольная перадолець любую спакусу. І гэта было самае прыніжальнае паражэнне для спакусніка. Таму, паколькі сатана панічна баіцца святога Юзафа, бо заўсёды прайграваў яму, трэба не забывацца прасіць дапамогі у гэтага святога.
каб дапамог пераадолець усе спакусы, бо ён, як молімся ў літаніі, з'яўляецца пострахам злых духаў. Паводле Евангелія Юзаф зрабіў так, як загадаў яму анёл. Ён вырашыў прыняць Марыю і Езуса ў сваё жыццё. Гэта было нялёгка для яго, хоць ён і быў абраны Богам. Нягледзячы на цяжкасці, Юзаф заўсёды дзейнічаў паводле Божага пляна. Яго рашэнне прыняць Езуса стала пачаткам шляху, на якім гэты праведнік застаўся верным да канца, не дыскутуючы з Богам, але цалкавіта давяраючы Яму. І гэта найважнейшы урок, які ён нам пакінуў. Кожны з нас часам сутыкаецца з няпростым выбарам. Нярэдка страх падштурхоўвае нас уцякаць ад цяжкасцяў і праблемаў, але любоў дае нам адвагу застацца і даверыцца Езусу. Мы павінны не забываць у нашых жыццёвых сітуацыях кансультавацца з Панам Богам, каб наш выбар, нашыя дзеянні сапраўды былі поўнымі любові і мудрасці. Мае дарагія, у сваіх цяжкасцях, выпрабаваннях, цярпеннях ніколі не забывайце паслухаць Пана Бога, як гэта рабіў святы Юзаф. Бо толькі Пан Бог мае для нас найлепшыя прапановы і пляны. Падкажа нам лепшае выйсце з любой сітуацыі. Пасля таго, як да яго ў сне прамовіў анёл, Юзаф больш не шукаў уласных рашэнняў. Ён ведаў, што трэба слухаць нябеснага Айца, што Бог ведае рашэнне, што ён паклапоціцца пра ўсё, хоць і даручыў усе справы Юзафу. Святы Аўгустын калісьці раіў і нам: рабі так, быццам усё залежыць ад цябе, але давярай так, быццам усё залежыць ад Бога. Браты і сёстры, мы ўсё можам, як гаварыў папа Францішак, убачыць у асобе святога Юзафа непрыкметнага, звычайнага, стрыманага чалавека, які з'яўляецца падтрымкай і правадніком у цяжкія часы. Юзаф вучыць нас. Вера ў Бога – гэта вера, якая паказвае нам, што Бог можа дзейнічаць нават не гледзячы на нашыя страхі, нашу мізэрнасць і слабасць. Ён вучыць нас, што нават сярод жыццёвых штормаў мы не павінны баяцца аддаць стырно нашай лодкі Богу. Хіба ніводзін святы пасля Найсвяцейшай Панны Марыі не займае столькі увагі ў касцёле, якою дастойны Юзаф, яе абраннік. І гэта не дзіўна, бо сам Бог даручыў яму апеку над сваім сынам. Папа Пій IX, падкрэсліваючы ролю Юзафа ў гісторыі збаўлення, абвясціў яго апекуном паўсюднага касцёла. Папа Пій XII апекуном працаўнікоў, а святы Ян Павел II абвясціў яго апекуном збаўцы. З 1 мая 2021 года папа Францішак абвясціў 7 новых заклікаў у літані да святога Юзафа: ахоўнік адкупіцеля, слуга Хрыста, слуга збаўлення, падтрымка ў цяжкасцях, апякун выгнаннікаў, апякун церпячых, апякун бедных. Святы Юзаф з'яўляецца апекуном таксама хрысціянскіх сужэнстваў і сем'яў, сіротаў, рамеснікаў, бяздомных і апекуном добрай смерці. Таму сёння, нягледзячы на вялікі пост, у святынях падчас літургіі гучыць спеў хвала на вышынях Богу у гонар урачыстасці святога Юзафа, таму што ўсё яго жыццё было праслаўленнем усемагутнага Бога. Святы Юзаф з'яўляецца таксама асаблівым абаронцам жыцця на кожным этапе існавання чалавека, ад яго зачацця да натуральнага адыходу. Касцёл нястомна заклікае кожнага верніка быць абаронцам жыцця. Мае дарагія, варта ўсім нам звярнуць увагу на маўчанне Юзафа. Гэта маўчанне, якое не азначае нейкую унутраную пустэчу, але пазначана паўнатою веры. Яно прасякнута сузіраннем таямніцы Бога. Таму святы Юзаф заўсёды гатовы прыняць Божую волю. Ён вызначаецца згодна са святой воляй Бога і безумоўным даверам яго провіду.
Папа Бенедыкт XVI заклікаў дазволіць сабе заразіцца маўчаннем святога Юзафа. Нам гэта так патрэбна ў свеце часта занадта шумным, які не спрыяе таму, каб мы засяродзіліся і ўслухаліся ў голас Бога. У свой час святы Ян Павел II казаў, што ў ціхіх справах Юзафа можна адкрыць атмасферу глыбокага сузірання. Юзаф штодня меў адносіны з таямніцай, схаванай ад стагоддзяў у Богу, якая жыла пад дахам яго дома. Маўклівы святы Юзаф нагадвае нам, што людзі лагодныя — гэта благаслаўленне. Яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Некаторыя містыкі называлі Марыю Юзафа анёламі, аб'яднанымі повязямі Божай любові, жыццё якіх было атулена незвычайнай цішынёй. Прастора цішыны распасціраецца над пакліканнем святога Юзафа як працаўніка мужа і бацькі. У хрысціянстве цішына — гэта школа слухання Бога і бліжніх. Таму для нас сёння таксама вельмі важна, каб мы маглі як найчасцей мець магчымасць быць у прасторы гэтай цішыні, асабліва падчас Вялікага посту. Мы павінны зразумець, што наша дзейнасць будзе плённай толькі тады, калі яна будзе заснавана на слуханні Бога. Безумоўна, засяроджанасць і суцішанасць Юзафа і Марыі, з якой яны слухалі голас Бога, вучыць нас, што слуханне важнейшае за няспыннае маўленне. Калі мы захоўваем цішыню, калі узіраемся ў Езуса у найсвяцейшым сакраменце, тады мы можам пачуць голас Бога. Тады мы найбольш аб'яднаныя з Марыяй і святым Юзафам. Браты і сёстры, Вялікі пост, безумоўна, павінен быць часам цішыні, якая з'яўляецца кантэмпляцыяй, глыбокай маўклівай засяроджанасцю на ахвяры Езуса, на таямніцы яго крыжа, малітвай і заглыбленнем у Божае Слова. Павінен быць маўчаннем, якое вядзе да веры, безумоўнага прыняцця волі Айца, а значыць і гісторыі нашага жыцця, у якой Бог адкрывае сваю любоў. Важна, каб мы не ўспрымалі Вялікі пост як нейкі знешні абавязак, да якога нас змушае Касцёл, але каб мы адкрылі ў ім святы час, што дазваляе нам глыбей акунуцца ў крыніцу Божага Слова, якое вядзе да больш глыбокіх адносінаў з Айцом, якому мы можам цалкам даверыцца. Святы Хосе Марыя Эскрыва гаварыў: вера, любоў, надзея — вось стрыжань жыцця святога Юзафа і стрыжань хрысціянскага жыцця ўвогуле. Адданасць святога Юзафа сатканая з перапляценняў вернай любові, любячай веры і даверлівай надзеі. Таму урачыстасць святога Юзафа — добрая нагона для нас нанова аддаць сябе хрысціянскаму пакліканню, якім кожнага з нас адорвае Бог. Святы Юзаф, Касцёл ушаноўвае цябе як свайго апекуна, заступніка і абаронцу. Просім выпрасіць для нас ласку вернасці Хрысту, яго крыжу і Евангеллю. Няхай усе тыя, хто знаходзіцца пад тваей апекай, зразумеюць, што яны ніколі не застаюцца самотнымі ў цяжкасцях сужэнскага, сямейнага і прафесійнага жыцця. Няхай умеюць бачыць Езуса побач з сабою. Няхай прымаюць яго з удзячнасцю так, як ты прыняў і ахоўваў святую сям'ю. Вучы нас узаемнай павазе, даверу, вернасці, пашане, супольнай малітве і пастаяннаму пошуку Божай волі. Пра заступніцтва святога Юзафа на плённае перажыванне Вялікага посту шчырым сэрцам благаслаўляю у імя Отца і Сына і Духа Святога. Амин. Арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца.
святкуючи урачистасць святого Юзафа, абранніка Найсвятейшай Панны Марыі, які служыў Хрысту яго маці, а сёння ўмацоўвае касцёл і бараняе яго сваім заступніцтвам, молімся да Бога Айца Усемагутнага. Молимся за Христову костел, каб святый Юзаф умацовывал его в покорном служении усім людям. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб он скировал людские сердца на шлях правды и любови. Тебе просим. Молимся за нашу парафію, каб праз заступніцтва святого Юзафа, жыццё і вернікаў садзейнічала рэлігійнай аднове ў нашай айчыне і ва ўсім касцёле. Тебе просим. Молимся за хрысціянскія сем'і, каб захаванне Божага закону было для іх крыніцаю шчасця і спакою. Тебе просим. Молимся за ўсіх, каго Бог паклікаў да вечнасці, каб праз заступніцтва святого Юзафа яны маглі сузіраць Христа ў вечнай хвале. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб, наследуючы святого Юзафа, мы сваёй працай умелі праслаўляць Бога. Тебе просим. Прашу Всемагутнага Бога ў інтэнцыі гэтай святой імшы за памерлых Булаяна і сям'і Булай Вішнеўскіх, Соф'ю Плевака, за памерлага Юзефа Бурдукевіча, усіх памерлых сям'і Бурдукевіч, за Казіміра Дубіцкага, за памерлых сям'і Бурдукевіч Станіслава, Бараніслава, Станіславу, Антона Зою Юзефа, Івана Юзефу, Юзефа Адольфа Юзефу і Філіповіч Антаніну. Няхай Бог, прабачыўшы іх правіны, увядзе іх у радасць нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся таксама за нашага мітрапаліта у дзень яго імянінаў, просячы для яго благаслаўлення. Цябе просім. Пра заступніцтва святого Юзафа малюся за супакой у свеце. Пра заступніцтва святого Юзафа малюся за людзей несправядліва і цяжка пакрыўджаных, асуджаных. Малюся таксама праз яго заступніцтва за людзей паміраючых. Малюся праз яго заступніцтва за людзей цяжка і невылячальна хворых. Пра заступніцтва святого Юзафа малюся таксама ва ўсіх нашых справах. Малюся таксама за тых людзей, якія сабіраюць арган у нашым касцёле. Малюся таксама за нашу капліцу на старым касцёле, якая будзе будавацца пра заступніцтва святого Юзафа, і ва ўсіх справах нашай парафіі, нашых сем'яў парафіяльных. Прашу святого Юзафа асаблівай апекі над кожным з вас. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, Ты даручыў святому Юзафу клопат аб святой сям'і. Выслухай нашыя малітвы, учыні, каб праз яго заступніцтва ўсё чалавецтва жыло ў спакоі і атрымала Тваё благаслаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Сядайце. Чакай, Валя. Дорогие браты и сестры, вы як знаете, что у нас мы зараз собираем орган. Я вас шчыра вельмі прашу па меры вашай магчымасці ахвяраванняў на гэтую справу збору аргана, што ўсе ахвяраванні, якія зараз будзеце складаць, якія хто будзе складаць пры выхаду з касцёла у кіёску ці там у скарбонкі, яны будуць скіраваны менавіта, каб сабраць арган. А гэта даволі такая вялікая сума, пагэтаму я вельмі шчыра прашу усялякай дапамогі. Святая, огров откупления, напой життєвий, з неба нам посланий, ласки криниця
святая, о кров откупления, с Божьего сердца ты видок свой мила, вечно хай буде слава и поклонение на земле Тебе и в небе. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бога и Отец всемогутным. Боже нашо и час, святый Юзеф, отдано и с любовью служил Твоему Сыну, народженному с Панной Марии. Ученикам мы по Его прикладу с чистым сердцем служили при Твоим алтари, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с духом Твоим, Угору серці. снова симых да погана. Подякуєм Пану Богу нашому. Одна та и справедливо. За правди годна та і справедлива, слушна і збагавєнна. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку, Пане святий, Ойча всемогутний, вічний Божа. И каб мы складали Тебе належную хвалу, благословляли Тебе и прославляли, отзначаючи урочистость святого Юзефа. Ты этого справедливого человека дал Богородице и Панне, як є бранника, як вірного і мудрого слугу, зробив головою святої сім'ї. Каб його натулив батьковською опікою зачатого Духа Святого, Твоего одинородного Сына, Иисуса Христа нашего Пана. Праз Его Твою велич прославляють хори ангелов, які завсюди радуються перед Твоим обличчям. Просим, каби наши голоси долучилися до их, разом з ними, скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Господа на вышинях. За правди Божа, Ти святий і справедливо хвалить Тебе все Твое створение. Бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенною мocою Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь и неспынно сбираешь народ свой, каба до сходу солнца и до заходу схода в имени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане. Освети мocою Духа Твоего те дары, які мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеяны телом и кровью Сына Твоего, нашого Пана Єсуса Христа, який нам наказав здійснять гетую таємницю. Бо й он у тую ноч, коли був видадений, узяв хліб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи:
Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вечеры узяў келіх і падзяку табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Христе, Сыну Бога жывого, змілуйся надо мною. Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы ад другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пані, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пільгрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваей. Адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста, Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амин. Просим Айца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам праведы наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб ми були завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса
Христа. Бо Твоего владарства и могоц, и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Проще мне, зважая на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарите супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой вам усім. Супокой з тобою. Супокой з тобою. Маларанку Богоши, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Маларанку Богоши, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Маларанку Богоши, яки береш на себе грехи світу, одари нас упокоїм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Слуга добрый и верный, войди в радости Пана Твоего. Христова тіла, за насах віра, Христова тіла, за насах віра, Христова кров, за нас пролита, Христова кров, за нас пролита, Христовий Бог для нас пробитий, Христовий Бог для нас пробитий, Христово серця для нас открыто, Христово серця для нас открыто, Христовий криш для нас павлінні, Христовий криш для нас павлінні, душа Христова нас освячає, душа Христова нас освячає. О Христе Пані, проздвої рани, о Христе Пані, проздвої рани, помилуй нас, даруй правини, помилуй нас, даруй правини.
Будья прославленный, Иисус Христи, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься Христи, зараз и навек, Христи сокрытый, Бога человек. Славься Христи, зараз и навек, Христи сокрытый, Бога человек. Будья прославленный, Иисус Бавца наш, як ягнё покорный в свой смертный час. Славься Христи, зараз и навек, Христи сокрытый, Бога человек. Славься Христи, зараз и навек, Христи сокрытый, Бога человек. Будья прославленный, небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься Христи, зараз и навек, Христи сокрытый, Бога человек. Молимся. Ласкавый Ойче, во врачистой святого Юсефа, Ты собрал семью Твоих верных вокол своего алтара и умацовал Eucharistycznym хлебом. Отуляй нас завсёды Твою ойцовскою опекой и повеличу нас дары Твоей ласки праз Христа, Пана нашего. Святый Архангеле Михале, Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Фабияне наш чудотворца, стал вечный оборонца, наш наславление покажи, край наш от греха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал вечный оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал вечный оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти.
А дары ласкай хвалы алтара слугу твайго, айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Няхай будзе праслаўлёны Найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Няхай буде прославленный Найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Няхай буде прославленный Найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные.